Мы працягваем знаёміць вас з таленавітымі і цікавымі маладымі людзьмі, якія працуюць у розных арганізацыях і прадпрыемствах Шклоўшчыны. Гераіня нашага наступнага сюжэту прыемная дзяўчына і малады спецыяліст прыёмаздачы груза і багажу станцыі Шклоў Алена Князева. Жаданне працаваць на чыгунцы з'явілася ў нашай суразмоўніцы яшчэ ў школьныя гады, бо дзяўчыну заўсёды прыцягвала рамантыка гэтай прафесіі. Пасля заканчэння школы яна паступіла ў Аршанскі дзяржаўны каледж чыгуначнага транспарту, а затым па размеркаванні прыйшла працаваць на станцыю Шклоў. По приходу на работу я ознакомливаюсь с положением дел на станции, принимаю смену от сдающего смены приема-сдатчика. Но в основные мои обязанности входит прием груза к перевозке от грузоотправителя, выдача груза грузополучателю, коммерческий осмотр поездов и вагонов, проверяю вагоны после выгрузки, как они очищены, и заполняю документы перевозочные вот на этом компьютере, перевешиваю вагоны, это основное. Работа у Алены насычаная. Прыходзіцца правяраць кожны вагон прыбылага цягніка, кантраляваць іх чысціню і тэхнічную спраўнасць, запаўняць дакументацыю, а затым здаваць вагоны грузаатрымальнікам. Алена прызнаецца, што адразу пасля заканчэння каледжа было цяжка, але цяпер яна лічыць сваю работу не столькі напружанай, колькі цікавай. То, что мы учили, это одно, а вот на практике надо было учиться и совсем другое. Тем более мы учились не на данную профессию, а на множество, и поэтому с каждой профессией надо ознакомливаться на месте. У будучыні наша суразмоўніца плануе палепшыць свае прафесійныя веды і навыкі і паступіць у вышэйшую навучальную установу чыгуначнага транспарту. Свой вольны час Алена надае спорту і маляванню, а ў працоўныя будні да выканання прафесійных абавязкаў прыступае з адказнасцю і заўсёды ў добрым настроі.